Хіба не балюча адчуваць сябе менш каштоўнай за іншых? Сёння будзем распазнаваць нізкую самаацэнку, шукаць яе прычыны і спосабы падняць сваю самакаштоўнасць. Думаю, у гэтым дапамогуць гісторыі з Бібліі, якія я распавяду сёння. Ісус заўсёды цаніў жанчын і клапаціўся пра іх. Ну што, гатовыя? Выпраўляемся па здаровы погляд на сябе. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, чакала вас тут і радая, што дачакалася. У мяне да вас адразу пытанне. Ці шчаслівая ты быць жанчынай? Радая, што Бог стварыў цябе менавіта такой. Быць жанчынай для цябе прывілей ці цяжар? Сёння пагаворым пра тое, як мы, жанчыны, цэнім сябе. Паглядзім, чаго мы вартыя. А таксама вывучым Біблію на прадмет таго, што творца думае пра жанчын. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Многія жанчыны адчуваюць сябе няшчаснымі праз тое, што думаюць, што яны нічога не вартыя. Жывуць з дрэнным поглядам на сябе і з адмоўнымі перакананнямі пра жанчын увогуле. Я ведаю хлопчыка, які некалькі гадоў, калі быў маленькім, маліўся: «Дзякуй табе, Божа, што я не дзяўчынка». І ён такі не адзін. Чаму многія думаюць, што быць дзяўчынкай кепска? А што, калі так падумае сама дзяўчынка? Некаторыя жанчыны часам адчуваюць, што нічога не могуць зрабіць правільна. І нават лічуць, што лепш было б ім не нарадзіцца. Хіба не балюча адчуваць сябе менш каштоўнай за іншых? Самаацэнка – гэта тое, што вы думаеце і адчуваеце пра сябе. Калі у вас здаровая самаацэнка і самасвядомасць, вы паважаеце і цэніце сябе, усведамляеце, хто вы на самой справе. Гэта не азначае, што вы эгацэнтрычныя або ганарлівыя. Вядома, не. Гэта значыць рэальна глядзець на сябе. Напрыклад, я ведаю, што ў мяне атрымліваецца хутка сабраць усю сям'ю на нядзельнае служэнне ці ў адпачынак. Мужу гэта даецца значна цяжэй. Затое ён займаецца аплатай камунальных паслуг, а я не ўмею спраўляцца з лічбамі і рахункамі. Здаровая самаацэнка не значыць, што я лічу сябе лепшай за іншых. Гэта азначае, што я прымаю сябе і клапачуся пра сябе. Калі ты рэалістычна глядзіш на сябе і ведаеш моцныя і слабыя бакі свайго характару, ты разумееш сваю каштоўнасць і ведаеш, што можаш даць іншым. І калі ты ўвесь час лічыш сябе нічога не вартай, значыць, у цябе нізкая самаацэнка. Ты адчуваеш сябе непаўнавартаснай, і гэта перашкаджае дасягнуць тваіх мэтаў, надзеі і мар. Цалкам згодная. Чалавек з нізкай самаацэнкай часта нават не пачынае справу, каб не рызыкаваць, што не атрымаецца. Ён не ўступае ў размовы, каб выпадкова не сказаць нейкае глупства. Ён не верыць, калі яго хваляць. Але бывае і іншы выгляд нізкай самаацэнкі, калі чалавек занадта стараецца стварыць уражанне, крытыкуе іншых, каб выглядаць лепш. Абодва тыпы занадта засяроджаныя на сабе і недастаткова зацікаўленыя ў іншых. Як распазнаць нізкую самаацэнку? Вось некалькі пытанняў для праверкі сябе. Калі хтосьці просіць вас узначаліць нейкі праект або ўзяць на сябе новую адказнасць, вы баіцеся і кажаце «не»? Ці цяжка вам прымаць кампліменты і хваліць іншых? Ці лічыце вы, што вам трэба стварыць уражанне на іншых, ці прымусіць іх думаць пра вас добра? Вы вельмі хвалюецеся пра тое, што іншыя думаюць пра вас? Ці пазбягаеце вы рызыкі, баючыся няўдачы? Вас лёгка пакрыўдзіць?
Вы часта крытыкуеце іншых? Калі вы адказалі так на большасць з гэтых пытанняў, варта падумаць, што на самай справе стаіць за вашымі пачуццямі. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Многія жанчыны пакутаюць ад нізкай самаацэнкі таму, што ў дзяцінстве іх не любілі і не прымалі. На жаль, многія з нас ніколі не чулі, каб бацькі казалі, што любяць ці ганарацца намі. Мы адчуваем сябе адхіленымі і самотнымі. Гэта безумоўна ўплывае на тое, як мы ставімся да сябе. Жанчыны, якія адчуваюць такі боль, часта бачаць іншых больш прывабнымі і здольнымі за сябе. Жанчыны, якія зведалі сексуальны гвалт або жорсткасць, часта адчуваюць сябе непрыгожымі і нікчэмнымі. Яны пачуваюцца выкарыстанымі і нячыстымі, жывуць з эмацыйнымі траўмамі. Іх самаацэнка скажоная і пашкоджаная. Трэба шмат любові і цярплівасці, каб дапамагчы ім. Я ведаю, што многія культуры сапраўды больш цэняць хлопчыкаў, чым дзяўчынак. Дзяўчынка можа не атрымліваць такой жа любові і клопату, ці нават столькі ж ежы, як хлопчык. Некаторыя не хочуць нараджаць дзяўчынак і свядома робяць аборт. У некаторых краінах хлопчыкі атрымліваюць адукацыю, а дзяўчынкі не маюць такой магчымасці. Хлопчыкам адыходзіць спадчына, а дзяўчынкам не. Часам жанчыны на працы не атрымліваюць такой жа павагі і магчымасцяў, як мужчыны. У такой культуры сапраўды непрыемна адчуваць сябе жанчынай. Быць жанчынай – дар Божы. Ёсць так шмат прычын, якія ўплываюць на наша пачуццё ўласнай годнасці. Магчыма, вы былі пазбаўленыя базавага клопату ў дзяцінстве. Магчыма, вы падвяргаліся здзекам у школе, або дамінавалі бацькі, настаўнікі, мужы, працадаўцы, сваякі ці сябры. Магчыма, вас адхілілі, пакрыўдзілі ці напалохалі. Дарагая дзяўчынка, калі нешта з гэтага пра цябе, я хачу, каб ты ведала, што яшчэ не позна навучыцца любіць сябе і няважна, што адбылося ў мінулым. Табе больш не трэба верыць тым людзям. Першы спосаб атрымаць добрую самаацэнку – узяць ад таго, хто цябе любіць і шануе. І нават калі ў тваім жыцці ніхто не праяўляе любові да цябе, ведай, Бог стварыў цябе такой, якая ты ёсць, і Ён цябе моцна любіць. Ніколі не кажы, мяне ніхто не любіць. Ён любіць цябе. Другая крыніца самаацэнкі – тое добрае, што пра нас кажуць іншыя людзі. Не адмахвайся ад кампліментаў. Слухай уважліва добрыя рэчы, якія кажуць табе члены сям'і ці сябры. Гэта можа быць нешта прыемнае ў тваёй знешнасці, або ў тваёй працы, або ў чымсьці, што ты зрабіла. Прымі гэтыя словы. Яны харчуюць тваю самаацэнку. І трэцяе. Сама падумай добрыя рэчы пра сябе. Паглядзі ў люстэрка і знайдзі адну рэч, якая табе падабаецца. Старайся палепшыць тое, што табе не падабаецца. Калі ты паважаеш сябе, то сочыш і за сваёй знешнасцю. Іншыя заўважаюць гэта і таксама будуць паважаць цябе. Кожны дзень думай пра тое, што ты зрабіла добрага. Хвалі і віншуй сябе. Спрабуй зрабіць яшчэ лепш. Перастань казаць «я не магу» і пачні казаць «я паспрабую». Калі ты працуеш над сабой, паляпшаеш сябе, гэта павышае тваю самаацэнку. Рабі што-небудзь кожны дзень для сябе і для кагосьці іншага. І дазволь сабе адчуваць сябе праз гэта шчаслівай. Таксама для самаацэнкі важна, які лад жыцця ты вядзеш. Калі ты маеш свае стандарты якасці і жывеш паводле іх, ты паважаеш сябе. Калі ты ўвесь час кажаш няпраўду і лянуешся,
Ці несумленна выконваеш працу, падстаўляеш іншых, табе цяжка падабацца сабе самой. Таму паспрабуй рабіць тое, што правільна, і ты адчуеш сябе лепш. Ты можаш завесці адмысловы нататнік, куды будзеш запісваць кампліменты ад іншых людзей. Ствары таксама папку ў тэлефоне пад назвай «Самаацэнка» і захоўвай туды скрыншоты добрых паведамленняў у твой адрас. Ты каштоўная. Яшчэ больш пераканайся ў гэтым пасля музычнай паўзы. Паспрабуй спыніць любоў, і ты пачнеш вайну. Паспрабуй узяць усё тое, за што ты аддаў жыццё. Ты адразу ж прыбяжыш, разбураючы ўсе сцены. Крык твой я пачую, любоў вартая таго. Ох, ты за мною пагоні, магутны славуты, непахісную любоў бясконца леш. Ты безупынны, запаланы ласкай, непахісную любоў бясконца леш. Ты ўварваўся ў цішыню, спеў заспяваў надзей, і рэхам мелодия в души. Ты прибег мне в забаве, разбурил все стены. Твой крик дагэтуль чую, любоў вартая таго. Ох, ты за мною пагоні, магутнай славуты, непахісную любоў бясконца. За мною погони, могутной славуты, непохисную любовь бясконца леш. Ты безупынный, запаланный лаской, непохисную любовь бясконца леш. Паспрабуй спыніць любовь, і ты пачнеш вайну. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Мы пагаварылі пра тое, як да жанчын ставіцца грамадства. Цяпер паглядзім, як наш збаўца Ісус Христос бачыў жанчын. Ён жыў у той час, калі жанчыны займалі вельмі нізкае месца ў грамадстве, але ён праяўляў да іх вялікую павагу. Ісус быў Божым сынам, абяцаным збаўцам. Ён прыйшоў, каб жыць і памерці, а потым пакінуць сваё пасланне ўсяму свету. Ён хацеў, каб усе яго паслядоўнікі, як жанчыны, так і мужчыны, былі часткай яго місіі. Мы ведаем пра самых знакамітых вучняў Ісуса 12 мужчын. Але ў яго кампаніі былі і жанчыны.
Першы чалавек, які ўбачыў, што Ісус уваскрос з мёртвых, гэта Марыя Магдалена. Некаторыя прапаведнікі жартуюць, што ўваскрослы Господ з'явіўся найперш жанчыне, каб усе хутка пра гэта даведаліся. Думаю, многім з нас было б цяжка ўтрымаць у сабе такую навіну. Жарты жартамі, але Ісус сапраўды давяраў ёй. У яго не бывае нічога выпадковага. Ён усё кантралюе, прадугледжвае і на ўсё мае ўплыў. Марыя Магдалена атрымала магутнае пасланне надзеі для ўсяго свету. У Евангеллі ад Лукі, якое распавядае пра жыццё Ісуса на зямлі, узгадваецца 24 выпадкі, калі ён сустракаў жанчыну, гаварыў пра жанчыну або згадваў жанчыну ў прытчах. І кожны раз жанчына прадстаўленая ў пазітыўным ключы. Ісус не пагарджаў жанчынай, хоць, паўтаруся, яна не мела тады высокага статусу ў грамадстве, у адрозненне ад мужчыны. Господ прымаў клопат і служэнне жанчын яму і яго вучням. Марыя і Марта, напрыклад, прытулілі яго ў сваім ціхім доме. Там Ісус адпачыў ад натоўпу, які заўжды пераследаваў яго. Калі ён вандраваў са сваімі паслядоўнікамі, жанчыны клапаціліся пра іх штодзённыя бытавыя патрэбы, а таксама аб навучанні. Лука піша пра жанчыну, якая прыйшла на свята. Яна апусцілася на калені, плакала над нагамі Ісуса, абмываючы іх слязамі, а потым намазала іх духмяным алеем і выцерла сваімі валасамі. Гэта быў яе акт пакаяння. Даволі дзіўны, трэба сказаць, не тое, каб жанчыны на кожным кроку выціралі валасамі ногі мужчынам, але Ісус дазволіў ёй гэта зрабіць. Ён не быў збянтэжаны, здзіўлены, не выказваў пагарду альбо агіду, ён прывітаў яе. Нават калі ніхто не прымае мяне такой, якая я ёсць, Ісус прымае. Ён не толькі прымаў, ён разумеў сацыяльныя праблемы, з якімі сутыкаюцца жанчыны, і ён зняў гэты цяжар з іх. Сын Божы быў спагадлівы і клапатлівы. Вось яшчэ адна гісторыя з Бібліі. Аднойчы Ісус наведаў свайго вучня Пятра ў яго доме, а цешча Пятра ў той час была хворая. На Блізкім Усходзе жанчына павінна прыняць госця ў любым стане, павінна ветліва паслугаваць, незважаючы на сваю хваробу. Але Ісус нічога не патрабаваў. Замест гэтага ён падышоў да цешчы Пятра, усклаў на яе рукі і ацаліў. Ён не дазваляў ёй служыць яму, пакуль сам не паслужыў ёй. Гэта урок для ўсіх нас. Нам трэба дазволіць Ісусу вылечыць нашы душы, перш чым мы паспрабуем служыць яму. Нам трэба кожны дзень прыходзіць да яго ў малітве, вызнаваць свае грахі і атрымліваць ад яго прабачэння. Тады мы будзем гатовыя служыць яму. Лекі для душы. Вось яшчэ адна гісторыя з Божага слова Бібліі. Была субота, святы дзень. Ісус распавядаў пра Бога ў малітоўным доме ў Капернауме. Была там жанчына, якая пакутвала 18 гадоў. Яна сагнулася і ніяк не магла выпрастацца. Ісус паклікаў яе і сказаў: «Жанчына, ты вызвалена ад сваёй немачы». Ісус усклаў на яе рукі, і яна адразу ж выпрасталася і праславіла Бога. Рэлігійныя лідары не ўхвалілі тое, што Ісус аздараўляў у святы дзень, калі забаронена рабіць усялякую працу. А Ісус сказаў ім: «Вы крывадушнікі, у суботу вы не адвязваеце свайго вала або асла ад стойла і не выводзіце яго напаіць? Шатан трымаў гэтую жанчыну, дачку Абрагама, звязанай 18 доўгіх гадоў. Ці не павінна яна быць вызвалена ў дзень суботы?» Супраціўнікі змоўклі, а людзі былі ў захапленні ад цудаў, якія ён рабіў. Насамрэч, гэта вельмі незвычайны выпадак. Ісус парушыў правілы сваёй культуры. Спачатку ён паклікаў гэтую жанчыну наперад. Месца для жанчын было ў задняй частцы пакоя, а месца для мужчын у пярэдняй. Нечуванае, ён запрасіў жанчыну на месца для мужчын.
Ён перапыніў вывучэнне слова Божага, а гэта самы святы час у жыцці габрэяў, для таго, каб дапамагчы жанчыне. Больш за тое, Ісус шакаваў людзей, размаўляючы з жанчынай, якую ён не ведаў, а потым усклаў на яе рукі. У тыя часы рэлігійныя фарысеі былі настолькі строгія ў выкананні закона, што нават не глядзелі на жанчыну. Калі яны заўважалі, што насустрач ідзе жанчына, то ішлі далей з заплюшчанымі вачыма. А Ісус усклаў на яе рукі. Такім чынам, ён не толькі ацаліў жанчыну, але і пацвердзіў яе вартасць у грамадстве. Магчыма, людзі ў сінагозе думалі, што яна тут робіць, як яна асмелілася да нас увайсці. Ісус ведаў іх сэрцы. Яго словы і дзеянні гаварылі: «Гэтая жанчына каштуе значна больш, чым любая ваша жывёла. Гэтая жанчына не жывёла, яна дачка Абрагама». Сказаўшы гэта, ён аднавіў яе законнае становішча як члена народа, абранага Богам, часткі супольнасці. І яшчэ адзін важны момант, такая смеласць дорага каштавала Ісусу. Дзеля гэтай жанчыны ён рызыкаваў сваім жыццём. Яго добрае і чулае стаўленне да яе спарадзіла варожасць да яго. І ўрэшце рэшт гэтыя ворагі забілі Ісуса. Ведаеце, Ісус ніколі не прыніжаў жанчыну. З першых дзён свайго жыцця са сваёй маці Марыяй і да ўзнясення Ісус падтрымліваў жанчын і паказваў іх годнасць. Ён хваліў іх за веру. Памятаеце, як жанчына з крывацечай дакранулася да яго адзення. «Будзь пэўная, дачка, вера збавіла цябе», – сказаў ёй Господ. У гэтай фразе цудоўна ўсё, ад звароту дачка да пахвалы за веру. Ён вучыў жанчын асобна, напрыклад, самаранку ля калодзежа. Там ён не толькі расказаў пра яе грэх, але і сведчыў пра Божае валадарства. Вучыў іх і разам з мужчынамі, як роўных, паказваючы, што яны могуць змяшчаць і разумець гэтак жа добра, як і мужчыны. Ён распавёў некалькі гісторый, дзе жанчына з'яўляецца добрым прыкладам веры і працавітасці. Думаю, жанчыны, слухаючы ў натоўпе, усміхнуліся самі сабе. Мы бачым у Бібліі, што Ісус сапраўды цаніў жанчын і ішоў на вялікую рызыку, каб паказаць, што ён прымае, падбадзёрвае, ацаляе, прабачае і навучае іх. Аднойчы ён спыніў мужчын, якія збіраліся забіць жанчыну за вялікі грэх, блуд. Ён папрасіў выйсці наперад таго, хто ніколі не грашыў. Вядома, такіх не знайшлося. Так Ісус уратаваў не толькі фізічнае жыццё гэтай жанчыне, але і яе душу. «Ідзі і больш не грашы». Ён вярнуў годнасць блудніцы, якіх, па шчырасці, і сёння мы не шануем у нашым грамадстве, цураемся іх, а ён бачыў у ёй не толькі грэх, але і каштоўнасць. Так жа ён бачыць каштоўнымі нас з вамі сёння. Які б жыццёвы багаж мы не неслі, ён клапоціцца пра нас, узвышае нас, падымае над грэшным зямным жыццём, паказвае нашу годнасць, лякуе душу і цела, спагадае і збаўляе. Нам трэба толькі даверыцца яму і ісці за ім. Давайце разам памолімся. Дарагі Господ, дзякуй, што ты цэніш мяне. Дзякуй, што заступаешся за жанчыну і ў тыя часы і сёння. Я тваё тварэнне, твая дачка. І я каштоўная для цябе ўжо тым, што існую. Дзякуй табе, Ісусе, што ты свядома рызыкаваў сабой, абараняючы і ацаляючы жанчын. Дзякуй, што ты памёр за кожнага, не падзяляючы на пол, узрост і дасягненні. Я прашу цябе асабліва за тых дзяўчатак, якія пачуваюцца зараз нявартымі па жыцці і нявартымі тваёй любові. Пакажы ім яе. Напоўні іх сваёй любоўю, якая нічога не патрабуе наўзаем. Дапамажы нам адчуць сябе любімымі самім Творцам, нашым нябесным татам. І дай палёгку, Божа, ад кепскіх думак пра сябе. Дай смеласць прыняць тваю апеку і ісці за табой. У імя Ісуса Хрыста. Амен. Скарбонка.
Сёння мы ў чарговы раз размаўлялі, як класна быць жанчынай, пазбаўляліся ад стэрэатыпаў і пераканаліся, што сам Ісус Христос змагаўся з дыскрымінацыяй. Бо жанчына, ты, дарагая дзяўчынка, такая ж каштоўная ў вачах свайго творцы, як і любы іншы чалавек. Не, нават не так. Ты асабліва каштоўная, як і кожны асабліва каштоўны для Господа. Пачытаем верш Таццяны Свіркі, які перадае шырокі спектр унутранага свету жанчыны. Жанчына. Добрая, маўклівая, самотная, мяккая, прывабная, душэўная, шчырая, жаданая, салодкая, чулая, таемна задуменная, смелая, суровая, рашучая, упартая, упэўненая, спрытная, гордая, гарачая, калючая, любая, чароўна-аксамітная. Сотні слоў сплятуцца ў адзінае, не любіць якое немагчыма. Хай ляціць да зораў жураўлінае, слова непаўторнае, жанчына. Дбайная, руплівая, нястомная, клапатлівая, жывая, шчодрая. Злосная, кіпучая, нязломная, гнеўная, бурклівая, халодная, звонкая, прыветная, забаўная, яркая, гарэзлівая, мілая, весялуха, прыгажуня, слаўная, мудрая, каханая, шчаслівая. Скарбонка. Шчаслівая ў сваёй разнастайнасці і магчымасці праяўляцца і шчаслівая быць прынятай тым, хто цэніць і любіць цябе безумоўна Ісусам Хрыстом. Падумай пра гэта, і твая самаацэнка выправіцца. Я, Таццяна Немчанінава, перад развітаннем нагадваю, што, як заўсёды, буду радая вашым пытанням, каментарам або просьбам аб малітве. Калі ласка, дасылайце іх у тэлеграм-канал «Жанчыны надзеі» ці ў рэдакцыю. Наш адрас – Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Спадзяюся на сустрэчу праз тыдзень. Пакуль заставайцеся з Богам. Ты, Господ мой, так было заўсёды. Ты, Господ мой, заўсёды будзе так. Ты, Господ, што скараю все народы, нясу твоё перамогі сцяг. Ты, Господ мой, так было заўсёды. Ты, Господ мой, заўсёды будзе так. Ты, Господ, што скараю все народы, нясу твоё перамогі сцяг. Цябе, мой Бог, хочу хвалить, Табе своим жыццём служить и обещать твою хвалу всему сусвету. Табе, мой Бог, хочу спявать, Тебе всем сердцем вывышать и обещать твою хвалу всему сусвету. Ты, Господ мой, так было заўсёды. Ты, Господ мой, заўсёды будзе так. Ты, Господ, што скараю все народы, нясу твоё перамогі сцяг. Ты, Господ мой, так было заўсёды. Ты, Господ мой, заўсёды будзе так. Ты, Господ, што скараю все народы, нясу твоё перамогі сцяг. Тебе, мой Бог, хочу хвалить, Табе своим жыццём служить и обещать твою хвалу всему сусвету. Табе, мой Бог, хочу спявать, Тебе всем сердцем вывышать и обещать твою хвалу всему сусвету.